Поважанные парафиане, дорогие браты и сестры, мы переживаем час Адвенту. Сегодня другая неделя Адвенту. І ў часе Адвенту мы не раз чуем Божае Слово, якое запрашае нас да навяртання. Ведаеце, гэтыя словы, яны даволі часта гучаць у касцёле. Трэба навяртацца, трэба перамяняцца, трэба змяняцца, адкрываць сэрца для Бога і гэтак далей. І часам гэтыя словы становяцца для нас ужо такімі штодзённымі, звычайнымі. І фактычна ў жыцці хрысціяніна, чалавека веруючага, калі прыходжу ў святыню, можа паўставаць пытанне: куды навяртацца? Ад чаго навяртацца? Куды перамяняцца? Што рабіць са сваім жыццём? Некаторыя асобы нават задумваюцца: ай, можа ўжо досыць мне буде, я потихонечку сабе так жыць і неяк будзе. Альбо часам некаторыя асобы, которые чуюць запрашэнне да навяртання, думают, надо еще одну молитву доложить. Так кожного дня и буду молиться, и, может, Пан Бог почует мою молитву. Видите, навертание – это заўсёды процесс адносінаў з Богом. Заўсёды. И в навертании Бог не хочет нагрузить нас абавязковыми альбо неабавязковыми молитвами. Бог не хочет нам чагосьці дадаць, як цяжар, каб у Адвенце асаблівым чынам много пасціцца, много маліцца і, можа, прыйдзе навяртанне. Бог заўсёды на працягу ўсёй гісторыі у посце вялікім, у Адвенце, у звычайным тыдні, у перыядзе Божага нараджэння, пасхальным перыядзе жадае адбудоўваць глыбокія, здаровыя адносіны з чалавекам. Вось гэта прагненне Бога, і калі мы гаворым пра навяртанне і перамену, то заўсёды Бог будзе прагнуць толькі аднаго: адбудуй са мной адносіны. І, конечно, паўстае пытанне: а як адбудаваць гэтыя адносіны? Мы не раз это чуем: навяртанне, перамяняцца, рабіць дарогу простай, сцежку ў пустыні прараўняйце. Да, прарок Ян запрашае да навяртання. Ведаеце, у жыцці кожнага чалавека заўсёды пры кожных падзеях, пры кожных рашэннях, пры кожных учынках заўсёды ёсць ціхі сведка. Можам так назваць. Ведаеце, вельмі прыгожа такую праўду аб ціхім сведку, які знаходзіцца каля кожнага чалавека ва ўсякім учынку, ва ўсякім рашэнні. Паказвае адзін з такіх польскіх кінематографаў, які сняў фільм «Дэкалог», это 10 Божых загадаў, Крzysztof Кіслевскі, які паказаў это больш-менш так, што зняў 10 такіх кароткаметражных фільмаў, якія паміж сабой фактычна не звязаны адной і той самай гісторыі, мяняюцца персанажы, новыя асобы, але ва ўсіх гэтых фільмах ёсць адзін нязменны персанаж – это ціхі сведка. Ведаеце, і гэтыя фільмы, яны аснованы на тым, як чалавек можа адыходзіць ад вернасці Богу, ламаючы Божае прыказанне, альбо захоўваючы яго. І нас у спосаб кінематаграфічны паказаў гэтую праўду. Менавіта адна з першых частак «Не май іншых багоў апроч мяне», ён паказвае так прыгожа, што жыве сям'я, дзе бацька жыве з сынам, а жонка паехала ў Амерыку, каб здабываць грошы на пражыццё, бо трэба неяк жыць. Это фільм быў ввогуле зняты 30 год таму. Это яшчэ даволі такія цяжкія часы ў Польшы таксама былі. І кінематограф паказвае, што маці знаходзіцца ў Амерыцы, сын жыве з бацькам, а бацька захапляецца камп'ютарам. Эра камп'ютараў. Камп'ютар, который можа ўсё. І бацька поўны захаплення так цікавіцца камп'ютарамі, што камп'ютар можа прадказаць усё. І калісьці прыходзіць да гэтага бацькі ягоная родная сястра, цёця гэтага сына, і бацькі дома няма, а сын распавядае: слухай, цёця, цяпер у свеце ёсць такая тэхналогія камп'ютар, ён можа ўсё. І цёця глядзіць на гэтага хлопца і разумеюць, што бацька яму паказвае, што камп'ютар – это сіла, мозг усяго. І думаюць, як мы паказаць яму, што ўсё ж такі яшчэ Бог ёсць, бо бацька яму это не дае.
Ну і пытаецца гэта хлопца: «Дык што можа твой камп'ютар? Пакажы». Ну, глядзі, я зараз дам каманду камп'ютар адчыніць у ваннай ваду. І хлопец задае каманду, камп'ютар адчыняюць ваду. Ідзі, цёця, паглядзі. Ідзіце, жанчына, глядзіць у ванну. Цячэць вада? Цячэць вада. А зараз я эту ваду закрыю. Дае каманду, у камп'ютары кран закрываецца. Не цячэць вада? Не цячэць вада. А зараз падыдзі да дзвярэй. Я зараз дам каманду, камп'ютар зачыніць дзверы. Даюць каманду, камп'ютар зачыняе дзверы. Зачыніліся дзверы? Зачыніліся. А зараз дзверы адчыняцца, толькі ты іх не чапай. Даюць каманду, камп'ютар адчыняе дзверы, адчыніліся. І говорить: «Видишь, тетя, компьютер может все». И тетя ему говорит так: «Слухай, а может компьютер доведаться, что робить твоя мама?» А мама в Америце. И хлопчик задумался: «Зараз спытаюся». И задает команду компьютеру: «Что робить моя мама в Америце?» И компьютер выдае: «У Америце ночь». «А, мама спит». Цудоўна, мама спит, компьютер ведае. І цёця задае яшчэ одно пытанне: «А даведайся, калі ласка, можа, камп'ютар ведае, а што сніцца тваей маме?» І хлопец задае пытанне, а камп'ютар адказвае: «Немагчыма даведацца». І хлопчык расчараваны гаворыць: «Камп'ютар не ведае, камп'ютар не ведае». І цёця гаворыць: «І што, камп'ютар не ведае ўсяго?» «Цёця, не ведае». «А ведаеш, што сніцца тваёй маме?» Не ведаю». І цёця гаворыць: «Тваёй маме снішся ты». Хлопец расчараваўся, што камп'ютар не ўсемагутны, аказваецца, і сеў каля цёці і задае ключавое пытанне: «Мама, цёця, а Бог ёсць?» І цёця гаворыць: «Ёсць Бог. А дзе Бог?» І гэтая цёця, акцёр, так адыграла сцэну, каб паказаць, дзе ёсць Бог. Абняла этого хлопчука и пытается праз пэўен час: «Что адчуваеш?» «Ну, что ты меня любишь. И в этом есть Бог». Эта акторка в такі способ показала, что есть Бог у свете. Але история на этом не заканчивается. История заканчивается на іншым трагічным фактычным моманце, тому что есть яшчэ бацька гэтага хлопца. І прыходзіць гэты бацька, вітаюцца, размаўляюць, і хлопец пытаецца бацькі: «Тата, а можна я пойду покатаюся на коньках?» Была зіма, і тата говорить: «Пачакай, трэба праверыць, ці моцны лёд». І што робіць бацька? Включаюць камп'ютар, пэўная праграма, задаець праграму: так, трэці дзень мароз, плюс 7 градусаў, плюс 5, плюс 9, сумуюць, там ёсць адказ, пытанне, ці тоўсты будзе лёд. Да, лёд выдаецца даволі тоўсты. Добра, сын, ідзі. І праз пэўен час прыходзіць трагічны гудок: сын праваліўся пад лёд і ўтапіўся. І што робіць гэты бацька? Першае, што ён робіць, ён вяртаецца да гэтага камп'ютара, правяраюць яшчэ раз 3 разы праграму, дзе была памылка, не спяшыць да сына. Так показалі у акторы, да? Правяраюць 3 разы праграму, дзе была моя памылка. Памылкі быць не павінна. Я ўсё пралічыў вельмі добра. Камп'ютар мне паказвае, што лёд павінен быць дастаткова моцны. Толькі камп'ютар не ўлічыў, што месца, дзе катаўся хлопец, упадала рака невялічкая, і там вада была намного цяплейшая, і лёд быў таннейшы. Камп'ютар не здольны быў пралічыць гэтага. І сцэна заканчваецца такім момантам, што гэты бацька не ідзе да сына, не спяшыць убачыць свайго загінуўшага сына, толькі ідзе ў святыню, прыходзіць у касцёл, і кінематограф паказвае, што вольным крокам падыходзіць да драўлянага алтара ў святыні і, выдаецца, вось-вось стане на калені, каб прызнаць, што «Божа, ты з'яўляешся ўсемагутным. Нема апроч цябе таго, хто ведаюць ўсё. Камп'ютар не з'яўляецца найбольшым, наймацнейшым, наймагутнейшым, ўсё ведае». Становіцца амаль што на калені, але пазней з сілай выварачваюць алтар, і заканчваецца фільм. І аўтар паказвае, што часам бывае так, што у нашых учынках Бог абсалютна не на першым месцы. Першае месца ў жыцці этого чалавека заняў камп'ютар. Ведаеце, так бывае, што ў нашым жыцці фактычна магу быць веруючым чалавекам, але тое, на што абапіраюся, у чым пакладаю надзею, часам бывае абсалютна не Бог. А Бог
Это такая дэкарацыя пабожная, пачуццёвая, эмацыянальная, абавязковая, каб мець пачуццё споўненага абавязку, але фактычна як трывога я з ім вогуле не лічуся. І вот праз гэтую сітуацыю гэты кінематограф паказаў праўду, што крыецца ў сэрцы чалавека, бо правяраецца фактычна тады, калі ў жыццё чалавека закрадваецца трагедыя. Але ў гэтых усіх фільмах ёсць вельмі важны момант. Кінематограф, калі знімае фільм, у яго ніколі не бывае выпадковасцей. Все прадумана, кожная асоба, кожнае дзеянне, все, што маюць трапіць у кадр. Часам бываюць такія кіналяпы і сучасныя. Напрыклад, калі знімалі фільм «Троя», то стаяць воіны, коп'і, шчыты, мячы, гатовыя да бітвы, а на небе ляціць рэактыўны самалёт. Бываюць такія кіналяпы, усяго не прадугледзіш. Але кінематограф, рэжысёр все старанна дабірае, каб лішняга ў кадр не трапіла. І там час ад часу паяўляецца такі ціхі, нямы сведак падзей. 2 разы на часе фільма, 3 разы ў часе кожнага фільму дэкалогу на кожнае прыказанне. Хто з'яўляецца такім ціхім сведкам? Ціхі сведак ёсць прысутны ў жыцці кожнага чалавека. Можам назваць, канешне, это Божая прысутнасць, можам назваць Божы анёл, але можам таксама назваць, што ціхім сведкам з'яўляецца наша сумленне, наша совесць, наш голас унутраны, які з'яўляецца голасам Бога. Сумленне – это заўсёды голас Бога. І сумленне заўсёды будзе прысутнае пры кожным учынку, пры кожным дзеянні, пры кожным прыняцці рашэнні. І сумленне будзе спадарожнічаць кожнаму рашэнню заўсёды і ўсюды. Я ад яго не ўцяку. І сумленне будзе асуджаць мяне. Ведаеце, сумленне дзейнічае так, Божы голас у здаровага чалавека, што некаторыя тэолагі падзяляюць яго функцыю на перадучынкавая, учынкавая і пасляўчынкавая. Што это азначае? Перад тым, як маю ўчыніць якоесьці дзеянне, я прымаю, узважваю ў сваім сэрцы, у розуме, разважаю, хачу прыняць нейкае дзеянне і рэагуе сумленне. І калі гэты ўчынак не згодны з Божым прыказаннем, то сумленне заўсёды рэагуе такім чынам: не рабі. Не рабі. Это не згодна з Божым прыказаннем. Паўстрымайся, страціш Божую ласку. Наступствам гэтага будзе трывога, непакой, будзе незадаволенасць, мітусня, не будзеш знаходзіць сабе месца. Навошта табе гэта? Не рабі. І чалавек можа на першым этапе сказаць: добра, я адмоўлюся ад таго рашэння, якое хацеў прыняць, і я не буду гэтага рабіць. І якая будзе рэакцыя сумлення? Рэакцыя сумлення заўсёды будзе, скажем так, адабрыцельная. Я адабраю, я узважваю, прымаю твоё рашэнне. І наступствам гэтага будзе заўсёды супакой, мір, радасць, перакананне, што гэта правільна, і чалавек са спакоем можа жыць далей. Але калі, напрыклад, чалавек ігнаруе першы голас перадучынкавага сумлення і робіць учынак, сумленне знову не спіць. Божы голас гаворыць чарговы раз: не прымай такога рашэння. Калі я хачу ўсё ж такі учыніць штосьці грэшнае, незгоднае з Божым прыказаннем, сумленне рэагуе яшчэ раз і нават з большай моцай: не рабі гэтага. Калі я это паслухаю, то будзе знову супакой, мір, перакананне, што раблю правільна. Бог будзе праз сумленне паказваць, што гэта ўчынак годны людской асобы. Але калі я ігнарую і гэты голас, а ён заўсёды ў здаровым сумленні рэагуе, ёсць яшчэ трэці этап. Пасля учынкавае сумленне, голас, які гаворыць: і што ж ты учыніў? І трэба было табе гэта? Смутак, трывога, непакой. І могуць быць іншыя праявы гэтага, да? Можа быць вельмі глыбокі смутак, вельмі глыбокая трывога, да? І сумленне здаровае будзе гаварыць: пакайся, папрасі прабачэння, альбо вярні рэч, калі это крадзеш, змяні свой учынак, таму што ён не згодны з Божым прыказаннем.
Ведаеце, і так працуе сумленне ў здаровага чалавека, яно працуе так заўсёды, калі чалавек здаровы. І гэта голас Бога. Менавіта гэта той нямы, ціхі сведак, які заўсёды прысутнічае ў кожным учынку, у кожным дзеянні, якое чалавек не прымаў. Конечно, можа, не до конца яго трэба называць нямым, таму што сумленне прамаўляе. Сумленне – гэта моцны голас у сэрцы чалавека. І на падставе гэтага сумлення Бог будзе судзіць чалавека. Твой учынак, ты добра ведаеш, я праз голас папярэджваў, ты яго праігнарыраваў, альбо ты яго паслухаў. І ведаеце, але часам бывае так, што наша сумленне бывае скрыўлена, сфалшыўлена, знішчана, перакручана. Значыць, знішчаным сумленне ніколі не можа быць. Можа быць скрыўленым і хворым. Напрыклад, скажам, калі чалавек узрастае ў сям'і, дзе тое, што незгоднае з Божым прыказаннем, становіцца нормай. Напрыклад, скажам, сям'я, у которой бацькі гавораць: украць грошы ў суседа, украць грошы ў сябра, калі я не заўважаю. Это нічога дрэннага, это ты круты хлопец, маладзец. Да, усхваляць грэх, і чалавек узрастае і разумее, ёсць магчымасці, чаму б не украсці. Это ж нармальна, так мяне бацькі навучылі. І так уводзіцца сумленне скрыўленае. І голас сумлення можна скрывіць. Голас сумлення можа быць таксама вельмі шырокі. Калі, напрыклад, я не ведаю, дзе пачынаецца зло, дзе заканчваецца добро, межы размытыя. Я не маю выразнага зразумення, што можна, а што нельга. Як далёка можна зайсці, дзе пачынаецца грэх, а дзе гэтая мяжа заканчваецца. Размытая гэтая мяжа, шырокае сумленне. Вчора з моладзю на катэхезе разважалі, як акрэсліць, калі пачынаецца грэх, а калі яшчэ гэта спакуса і граху няма. І моладзь знайшла адказ. Мы разыгралі такую сцэну ў суда, і пазней пытаўся іх, дзе пачынаецца грэх. Бо спакусы ў нашым жыцці атакуюць вельмі часта, в розных сферах. Але спакуса не з'яўляецца грахом. Толькі прыходзіць такі момант, калі я са спакусай згаджаюся і гавару так. І я гэта учыню. Напрыклад, скажем, просты прыклад. Прыходжу ў магазин, з маладзёжу мы размаўлялі. Пяты элемент, iPhone 12, грашэй няма, крэдыт мне не дадуць, мала гадоў, бацькі грошы не дадуць, а так жа хочацца мець. Нікога няма, ніхто не бачыць, прадаўцы занятыя, камер няма. Ёсць магчымасць дасканалая, каб вынесці iPhone 12 і ніхто не заўважыць. Калі паяўляецца грэх? Калі я прымаю рашэнне, так, я гэта зраблю, я гэта ўчыню. І нават калі раптам паяўляюцца прадаўцы, і чалавек ужо не можа гэты iPhone 12 ўзяць, бо сведкі крадзежа, грэх заіснаваў. І ведаеце, так ёсць у кожнай сферы. У кожнай сферы Божага прыказання. Калі я прыняў рашэнне, і нават калі не атрымалася зрабіць гэты грэх, у сумленні я ведаю, што я згадзіўся на грэх. І маё сумленне будзе казаць: ты ўчыніў кепска. Ёсць наступствы твайго ўчынку. Ты праз тваё рашэнне Богу гаворыш не. І ведаеце, у гэтай сферы няма погляду Божага, кім я з'яўляюся. Высокапастаўленым чыноўнікам ці простой асобай, якая, напрыклад, мые падлогу, сядзіць у доме, гатовіць для сям'і, харчаванне. Перад Богам няма розніцы, хто ты такі. Перад Богом вельмі важна, якое ты прыняў рашэнне. Перакрэсліць Божы загад, адкінуць Бога ці захаваць вернасць. Ведаеце, это вельмі шалёныя важныя рэчы, таму што на падставе такіх рашэнняў Бог будзе судзіць кожнага чалавека. І, конечно, можна паставіць на гэтую сферу рашэнне вялікага фармату, дзе, напрыклад, маючы адказнасць за людзей, я прымаю рашэнне, дзе іншыя пазней церпяць, можа нават гінуць. І пастае пытанне, наколькі гэтае рашэнне з'яўляецца Божым. І я несу адказнасць таксама за жыццё іншых людзей, калі прымаю грэшнае рашэнне. Іначай это выглядае, калі наступствы граху свайго нясу сам, але калі наступствы граху расцягваюцца на іншых людзей, это вельмі вялікая адказнасць, бо жыццё з'яўляецца дарам Бога. І як Божае прыказанне, абавязак, маю шанаваць гэтае жыццё. І не маю права прымаць рашэнне, каб гэтае жыццё нішчыць. Ёсць яшчэ таксама іншая сфера.
Часам бывае, што ў нашу думку, у наше мышление урываецца такое фальшывае разуменне. Ну, саграшу, паспавядаюся, будзе парадак. Але калі грэх ёсць у вялікай сферы і публічна вядомы, калі я публічна выказваюся ў сферы грэху, я павінен на пачатак папрасіць прабачэння за сваё меркаванне і толькі тады магу атрымаць прабачэнне грахоў. Это вельмі важна. У Іспаніі адзін чалавек, спартсмен, католік, зазначаў выразна: «Я католік, я за аборты». І некалькі раз у тэлебачанні выказваўся, і пазней выказаўся ягоны біскуп. Сказаў так: «Я твой біскуп, паколькі ты католік і ты за аборты, забараняю табе прыхадзіць да споведзі, да святой камуніі, пакуль публічна не адклічаш свайго меркавання. Не можаш хадзіць да сакраменту». І это факт, што Касцёл не можа прабачаць грахі кожнаму, хто не згаджаецца з яго навучаннем. Не шануеш жыцця, дарога да споведзі табе закрыта. Хочаш ісці да споведзі, пакайся публічна, бо публічна ты засведчыў, што адкідваеш дар жыцця, і толькі тады можаш прыступіць да сакраменту споведзі. Дарагія парафіяне, жыццё – это каштоўны дар. Бог не гуляецца ў жыццё. Кожны з нас, хочуць ці не хочуць, як бы это ні гучала, больш сур'ёзна, менш сур'ёзна, але здасць справаздачу са свае ўчынкі, са свае меркаванні, калі яны не згаджаюцца з Божымі праказаннямі. Это будзе спатканне з Богом, які для тых, хто шкадуе і жадае захоўваць Божыя праказанні, ён будзе міласэрны, але для тых, які свядома і добравольна перакрэслівае Божий загад, будзе і справядлівы. І гэта факт. Таму час адвенту – это час усведамлення, што кожны з нас пры нашых учынках, пры нашых рашэннях мае ціхага сведку, якім з'яўляецца нашае сумленне. І гэты сведак з'яўляецца Божым голасам, які заўсёды запрашае: чыні дабро, пазбегай зла. І няхай гэты голас, дарагія парафіяне, ніколі не будзе заглушаны, бо калі не слухаем і заглушаем гэты голас, то застаецца голас другі. Голас, які заўсёды завядзе туды, куды ніхто з нас не хацеў бы ісці. Это голас злога духа, які толькі чакае на той момант, калі я заглушу голас Бога. І тады будзе ён падшэптваць і завядзе на згубу. Узлюбныя, няхай наша сцежка, дарога нашага жыцця, часам праз жыццё, якое можа аказацца пустыняй, будзе роўнай. Няхай гэты Божы голас, які заўсёды жадае нам толькі добра, вельмі моцна гучыць у нашым сэрцы, і няхай наше сэрца слухае гэты голас і ідзе за гэтым голасам.